Я и Леска пошли в песок. Приходь и ты, чакаем. Третій раз перечитываю, але нічого не розумію. Якая Леска, який песок. Добрый вечер, мои любые сябры. Привітання, Буслик. Ой, привітання, Феечка. Може, ви мені допоможете розібратися у гэтай абракадабры? Ти записку отримав? Угу. Раніці ніхто у поштову скриню кинув, але тут так незрозуміло написано. Так, зараз поглядим. Я і Леска пайшлі ў пясок. Приходь і ти, чакаем. Сапраўды, блатаніна нейкая. Я, вядома, нікуди не пайшоў. Бо дзе гэты пясок знаходзіцца і хто мяне там чакае? Ну, і як гэта называецца, а? Што называецца топа? Я не разумею. О, не разумею ён. Топа, па-першае, прывітанне. А па-другое, растлумач, чаму ты на Бусліка сярдуеш? Прывітанне, Феечка. А з тобой вітацца не буду. Чаму? Бо я на цябе пакрыўдзіўся. Вось чаму. Але я не вінаваты. О, яго, Феечка, цэлы дзень на палянцы чакалі, а ён не прыйшоў. Бо я не ведаў, куды ісці. Паглядзіце на яго, ён не ведаў. А літары ты таксама не ведаў. Літары я ведаю, але, Феечка, ну скажыце яму. Так, разбірайцеся самі. А мяне сом чакае. Трэба яго гатаваць. Што? Сом? А сом гэта што? Сом гэта рыба такая, вялікая. Сам ведаю. Тады, можа, Феечка вырашыла нам рыбную полюку на вячэру прыгатаваць. Так, Феечка? Так, сом будзе цудоўны, я вам абяцаю. Ды што з ёй такое стала? Нібы фея і не фея. Дзівося, ды і толькі. Ой, Ой, маночкі. ой. Ой, адкуль тут оса? Ой, адчапіся ад мяне, чуеш? Ой. Але на шыльдачцы, што да осы прымацавана, напісана, што яна не оса, а коса. Ой, якая яшчэ коса? Глупствы не гавары. Ай, Сам прачытай. коса! Ты што такое адбываецца? Ляці адсюль, каму кажу. Ай! Топа, калі гэта не оса, а коса, дык яна хоча да твоей прычоскі прыладзіцца. Ой, караул! Дапамажыце! Ой, ой-ой-ой-ой! Ой, ну нарэшце адчапілася. Я, здаецца, здагадаўся. Сом гэта не сом, гэта сон. Феечка, сон нам павінна гатаваць. Значит, літера М стала замест літары Н? Ты гэта хочаш сказаць? Пэўна, так. Ой, Ну, вядома, кожны вечар я гатую чароўны сон. Але калі літары месцамі памяняліся, нічога не застаецца, як сома гатаваць. А ўсё пачалося з-за вось гэтай вось запіскі, якую я атрымаў сёння раніцай. Покажи. Глядзі. О, дык гэта ж моя записка. Я и Леска пошли в пясок. Приходь и ты, чакаем. Ой-ой, я зусім не гэта хотел написать. Літары пераблыталіся. Не літары пераблыталіся, а ты іх пераблытаў за сваёй паспешнасці і няўважлівасці. И что зараз будет? Полная блатаніна. Оса ўжо косой стала, сон сомом. Я не здзіўлюся, калі ў наш пакойчык не кот прыскача, а кіт прыплыве. Ой, а можа я свои помылки выправлю? Тогда все станет на свое место. Ну, паспрабуй. Так, а где у нас ручка была? А калі яна яшчэ качкай не стала. Вось, трымай. Не смейся, Буслик. Лиска и пясок. Все. Ну, вот что я тебе писал, Буслик, читай. Я и Лиска
Пайшлі у лясок. Приходьте, чакаем. Ну, вось, зараз зразумела. Ой, Бусличек, ну пробачь, что я на тебя накинулся с попроками. Это не ты, это я во всем виноват. Ну что, Гора Писака, будешь в наступный раз больше уважливым? Ага, я постараюсь. Бусличек, не крыўдуешь? Я не крыўдую. Шкада толькі, што я сюрпрыз не ўбачыў, які вы мне з Янкай падрыхтавалі. А што гэта было? Скажаш? Прапаную нічога не казаць. Сюрпрыз мы перанясем на заўтра. Ой. А зараз мультфільм. Дзеткі яго чакаюць. Ой, Домовились. давайте глядзець. Ой, Ну і пасля такога цудоўнага мультфільма што мы робім? Мыем тварики и лапки. бацькоў цалуем і жадаем усім добрай ночы. І чароўных сноў, якія я вам абавязкова начарую. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай.